Беларусь партызанская рэспубліка. Чулі? Але калі казаць пра залаты век нашага краю, 16 стагоддзе, куды лепш пасуе пратэстанцкая рэспубліка? А вы зноў, напэўна, мне не верыце, праўда? Ну, пратэстанты, гэта ж Нямецчына, Галандыя, Швейцарыя, Швецыя, Англія. Ну і вся гэтая пратэстанцкая этыка і дух капіталізму, грошы, грошы, грошы. Але паслухайце, у 1572 годзе у Радзе Вялікага княства Літоўскага 16 з 22 сенатараў, то бок 3/4 былі пратэстантамі, кальвіністамі, лютэранамі. Толькі 6 месцаў займалі праваслаўныя і каталікі. Як вам такі расклад? То бок у самы удалы і заможны час нашай гісторыі тут кіравалі пратэстанты. Так атрымліваецца? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння пра рэфармацыю ў Вялікім княстве Літоўскім. Што гэта было? Навошта? Чаму не вылілася ў рэлігійную вайну? А можа быць, вылілася. Як алігархія краю прымала той жа кальвінізм, а вось іх дзеці ўжо зракаліся спадчыны бацькоў. І ўрэшце, чым яно скончылася? І ці магло б скончыцца інакш? Пафантазіруем трошкі. Што ж, пачнем. 31 кастрычніка 1517 года Мартін Лютэр прыбіў да дзвярэй замкавай царквы ў Віттенбергу свае 95 тэзісаў. Гэты момант лічыцца стартам рэфармацыі ў Еўропе. Але якія былі перадумовы? Уявіце. Пачатак 16 стагоддзя. Уся Еўропа чакае хуткага канца свету і прыхода антыхрыста, бо вакол смерць і трэш. Туркі захапілі Канстанцінополь, Візантыя ўсё. Стогадовая вайна ў Францыі, бойня ў Італіі і Гішпаніі, вакол суцэльны танец смерці, тотэн-танц. Гэты матыў у мастацтве акурат стае мегапапулярным. Усё, як пісаў Ян Багаслоў у сваім апакаліпсісе. Слова ў слова. Разам з тым, адкрыццё Амерыкі. Новыя далягляды, новыя адлегласці, пра якія раней ніхто не думаў. Свет пашыраецца, ён большы за Еўропу, ён большы за ўсё, што ты мог сабе ўявіць. Гутенберг ужо вынайшаў свой друкарскі варштат, а гэта новая эпоха ў плане інфармацыі, проста бум! І як тут не паехаць крышачкай, каб не паплавіліся мазгі? І вось, за гэтым тэмпам каталіцкі касцёл проста не паспявае. Грамадства ўжо перарасло ягоныя догмы, вучэнні, а продаж індульгенцыяў і разбэшчанасць святароў яны рэальна напружваюць. Сэнс не ў тым, як пісалі савецкія падручнікі, што феадалы, маўляў, хацелі захапіць царкоўныя землі. Гэта спрашчэнне насамрэч. Проста старая сістэма, як і кожная сістэма, яна назапасіла ў сабе крытычную колькасць памылак. І патрэбная была перазагрузка. І такой акурат перазагрузкай і стала рэфармацыя. 95 тэзісаў Лютэра. Толькі ласка Божая, вера, святое пісьмо і збаўца. Ніякіх пасярэднікаў. Каб збавіцца, табе не патрэбны папа рымскі, Ватыкан, уся гэтая пазалота. Ты можаш сам чытаць Біблію, чытаць на сваёй мове, тлумачыць, і ты сам вырашаеш свой лёс. Важная палітычная опцыя. Закон стаіць вышэй за іерархію, то бок гэта пра прававую дзяржаву. Замест багатай царквы – багатае грамадства. Давайте ўсе будзем багатымі. А як? Мы будзем ашчаднымі, працавітымі, фінансава пісьменнымі. Тая самая пратэстанцкая этыка, з якой, паводле Макса Вебера, вырас дух капіталізму. І вось успешны ўспех, даруйце мне гэты русізм, ён вельмі трапны. Бо краіны, якія прымалі гэты новы дух, чамусьці рабілі рывок наперад. Галандыя, паўночная Нямецчына, Швейцарыя, Англія, там проста нейкі выбух пасіянарнасці. А далей, ужо забягаючы наперад, Злучаныя Штаты. Без рэфармацыі ніякай рынкавай эканомікі, амерыканскага цуду проста не было б. Ну добра, а дзе тут мы? І чым наша рэфармацыя адрознівалася ад заходнееўрапейскай? Сябры, калі вы хочаце, каб нашае відэа убачыла больш людзей, калі вы хочаце, каб мы выходзілі надалей, калі наш контент вы лічыце вартым і цікавым, то мы чакаем на вашу падабайку, падпіску і каментар. І данат, канешне, калі вы не ў Беларусі і вам гэта бяспечна. Дзякуй вялікі. На пачатку 16 стагоддзя праваслаўная царква ў Вялікім княстве, не маскоўская, нагадаю, нашая, перажывала
сістэмны крызіс. Гэта вельмі кансерватыўная, закаснелая структура, якая перажывала кадравы голад. Не тое, каб ніхто не хацеў быць святаром, яны хацелі, але які там быў узровень асветы. Святар мог не ведаць царкоўнаславянскай мовы, не кажучы ўжо пра грэцкую. Ён мог цалаваць святыя кнігі, але з цяжкасцю пры гэтым іх чытаў. Вось як сучаснікі апісвалі служкаў Божых. Шэй же, як у тельцов на закаленне упітаных. Нават Канстанцін Астроскі, заступнік праваслаўя, абураўся тураўскімі святарамі такім чынам. Вы не захоўваеце прыстойнасці згодна сана свайго. Ходзячы па корчмах, піццё без меры ўжываеце. Каталікі нібы больш адукаваныя, але і там не ўсё ладна. Быў анекдатычны выпадак, калі адзін з біскупаў заблытаўся і не змог назваць падставовыя пастулаты веры. Мабыць, у яго нечаста пра такое пыталіся. А яшчэ тут, на Віленшчыне, на Гарадзеншчыне, была актуальная народная вера, па сутнасці рэшткі паганства. У 1547 годзе Жыгімонт Аўгуст пісаў: «Цёмны неадукаваны народ аддае чэсць боскую гаям, дубам, ліпам, ручаям, валунам, вужам і прыносіць ім ахвяры як супольныя, так і прыватныя». І нічога дзіўнага, бо штосьці падобнае ў 16 стагоддзі сустракалася і ва ўсходняй Прусіі, дзе жылі нашчадкі гістарычных прусаў. Пра іх у мяне была асобная серыя, там вельмі цікава, дарэчы. Яны маліліся сваім багам ажно да часоў рэфармацыі. Карацей, час зменаў у Вялікім княстве літоўскім прыспеў. Піянерам быў Францішак Скарына, хаця даследчыкі дасюль спрачаюцца пра ягонае веравызнанне, але дух ягонай дзейнасці рэфарматарскі, яго і называлі гусітам-еретыкам. Скарына не проста друкаваў рэлігійную літаратуру старабеларускай мовай, але накідваў дадатковую вартасць, аргументы, прадмовы. Ён тлумачыў, не кажучы ўжо пра ягоны аўтапартрэт у Бібліі. Гэта насамрэч грэх і мукі пякельныя па ўсіх традыцыйных канонах. І гэта было штосьці фантастычнае. Рэфарматарскія ідэі зацікавілі эліты ВКЛ не толькі таму, што гэта штосьці сучаснае. Чыста палітычна яно было трэба, каб адмежавацца ад кароны польскай, правесці рысу, сцвердзіць суверэнітэт, бо рэлігія – гэта ідэалогія. І калі ў каталікоў лаціна, у праваслаўных грэцкая і царкоўнаславянская, то у нас няхай будзе народная мова, старабеларуская. Топавыя сем'і краіны. Радзівілы, сапегі, пацы, валовічы, кішкі, агінскія, пронскія, нарушевічы, глябовічы, войны, яны ангажуюцца ў новую веру. Гэта карпаратыўны выбар элітаў. І ўжо за сабой яны падцягваюць ніжэйшыя слаі насельніцтва. А як дайсці да людзей? Праз друк. Адсюль працы Сымона Буднага, Васіля Цяпінскага, нясвіжская, берасцейская друкарні. Прычым друкуюць там не толькі тэалогію, але і, напрыклад, Арыстотеля. Пратэстанцкіх збораў раптам у ВКЛ стае некалькі сотняў, ад 250 да 320. Гэта нямала, а пры кожным жа яшчэ інфраструктура, школы, гімназіі. Вось вам характэрны прыклад. Ніколі не думалі пра тое, чаму статуты ВКЛ былі надрукаваныя па-старабеларуску. Езуіты ж настойвалі, каб была лаціна, калі мы кажам пра рэдакцыю 1566 году. Але пісар вялікакняскай канцылярыі Марцін Валатковіч настойваў: народная мова. Цалкам салідарны з ім быў кіраўнік рэдакцыйнай камісіі Астафій Валовіч, кальвініст. Таму, уласна, праз цвёрдую пазіцыю пратэстантаў старабеларуская і была прапісаная як дзяржаўная мова Вялікага княства літоўскага. Якая гісторыя без героя? А галоўны герой гэтай гісторыі – Мікалай Радзівіл Чорны. Чорным яго называлі за чорную бараду, бо быў яшчэ Радзівіл Руды. У 1553 годзе гэты чалавек канчаткова акрэсліў сваю пазіцыю як евангельскага хрысціяніна, пратэстанта. Прычым публічна яе акрэсліў. І акурат за ім ланцужком цягам месяца пайшлі Хаткевічы, Кішкі, Валовічы, Вішнявецкія і іншыя. І па прыкладзе лідара Радзівіла ўсе пачалі інвеставаць у рэфармацыю, бо хочацца як у Еўропе. А ты спачатку ўкладзіся ў адукацыю, друк, інфраструктуру новага жыцця.
Радзівіл Чорны быў не проста палітыкам, ён сам глыбока ўгрызаўся ў пытанне, вёў перапіску з нямецкімі і швейцарскімі кальвіністамі па пытаннях веры, па філасофіі. Калі папскі нунцый спрабаваў вярнуць магнату каталіцтва, то атрымаў адказ Радзівіла, і сам адказ стаў проста крэда беларускай рэфармацыі. Мы цалкам згодныя, што каралеўства Хрыстова мае быць адпаведна са святым пісаннем пашырана па ўсёй зямлі, ад мора і да мора, ад усіх рэк і ажно да краю свету. Але гэтае каралеўства зусім не такое, як імперыі Кіра ці Аляксандра, ці Цэзара Аўгуста. Каралеўства Хрыстова – гэта духоўная еднасць людзей. Сам Хрыстос сказаў: «Каралеўства маё не ёсць падобным да гэтага свету». Ну і далей піша пра веру, царкву, вольную ад папскіх прыдумак, піша пра асвету, што няблага было б і тысячам іншых людзей на сваёй мове пачытаць кніжкі, якія ён, князь Радзівіл, чытае, а яны не могуць. На пытанні мовы ён спыніўся асобна, маўляў, у чым прыкол, калі вернік ці святар не можа зразумець сэнс святых словаў, а значыць і сэнсу сваіх учынкаў. Менавіта з гэтай прычыны я так лічу. На якой мове кожны народ здольны спасцягаць таямніцы Слова Божага, на той мове і трэба праводзіць святыя царкоўныя набажэнствы. Князь Мікалай Радзівіл Чорны лічыў, што рэфарматары маюць быць у авангардзе дзяржаўнай палітыкі і сацыяльных працэсаў. У пэўны момант у сенаце ВКЛ засталіся ўсяго два каталікі – біскупы Віленскі і Жамойцкі. На Люблінскім сойме 1569 году амаль усе паслы Вялікага княства былі кальвіністамі ці лютэранамі, а сярод польскай дэлегацыі гэта была чвэрць удзельнікаў. Як вам такое? Прычым, у 1573 Варшаўская канфедэрацыя прыняла ці не першы ў свеце акт рэлігійнай талеранцыі, каб яно ўсё не скончылася варфаламеўскай ноччу, а тая бойня акурат была свежай падзеяй за год да гэтага, у 72-м, то, што бы з гэтага было, цікава. І ў гэтым акце мы чытаем: «А для рознай веры і адмены в касцёлах крові не праліваць». Гэтая спроба мець такі пратакол бяспекі, угоду, каб усе ўсіх не пазабівалі за веру, гэта, напэўна, вельмі добра. Але пра тое, як яно ўсё скончылася, я скажу трохі пазней. Канешне, уся гэтая гісторыя была не пра мову. То бок, марна насоўваць нашае ўяўленне пра нацыю, нацыянальнае. На той час, на 16 стагоддзе, гэта не мае сэнсу. Рэфарматарская царква не была царквой у вышыванках. Гэта была наўпрост ліберальная з'ява таго часу. Разумныя людзі бачылі, як рэфармацыя мяняе аблічча Еўропы і хацелі падобнага ў нас. Архітэктары тых працэсаў, не ведаю, мне чамусьці на думку прыходзіць аналогія з рыначнікамі і лібераламі 90-х. Прынцыпы рэфармацыі – гэта працавітасць, добрасумленнасць, прадпрымальнасць, ашчаднасць, рэалізацыя свайго «я» у прафесіі. Канешне, яно трактавалася як рэалізацыя Божага паклікання. Карацей, тое, што зараз гучыць проста як норма, на той час было рэвалюцыяй. Ну і, канешне, гэта наўпроставая сувязь з Захадам, бо ты ж немцы сюды ехалі як дадому, бо тут іх аднаверцы свае. А яшчэ рэфарматары былі дыпламатамі і перамоўшчыкамі. Вось вам побытавая гісторыя. У князя Паўла Друцкага-Сакалінскага жонка хадзіла да кальвіністаў, а ўсё гэта было ў Віцебску. Ну і мужык узяў слугаў з кіямі, і яны пайшлі граміць кальвінскі збор, каб жонку забраць ад ерытыкаў. Прыйшлі, а там набажэнства. Кажуць: «Сядьце, пачакайце, мы скончым, а пасля ўжо пагром. Окей?» «Окей». Сеў, паслухаў. Спадабалася, стаў кальвіністам, а пасля яшчэ і недвіжку сваю ў Віцебскім ніжнім замку аддаў на Божыя справы. О! А вось вам яшчэ адна гісторыя, якую апісаў Андрэй Венгерскі ў працы «Славонія рэформата». Вялікі гетман Мікалай Радзівіл Руды, не чорны, а руды, пасля перамогі над Масквой у бітве на Уле ў 1564 як нармальны каталік паехаў у Чэнстахову памаліцца. І вось знакамітага госця манахі прынялі з вялікай радасцю. А каб яму было весялей і цікавей, намовілі селяніна, каб ён імітаваў, што ён апантаны злым духам. Ну і, канешне, акт экзарцызму злога духа выганяюць і наступае хэпі-энд. Але Радзівіл зразумеў, што ўсё гэта спектакль. І замест таго, каб умацавацца ў каталіцкай веры, перайшоў кальвінізм і сыноў сваіх павёў за сабой.
Напэўна, вы ўжо крышку засумавалі, но занадта гэта ўсё ідылічна выглядае. Дзе тут падвох? І як яно ўсё навярнулася? Хутка распавяду. Сябры, ці бывала ў вас такое, што ў новым калектыве, ў працоўнай групе, ў кам'юніці вы сядзіце ціха-ціха, як мышка. Божачкі, каб вас толькі не заўважылі. Або стараецеся ўсім спадабацца, а найперш начальніку. Або адразу адмятаеце ўсе правілы і будуеце сцяну. Вось я, а вось яны. Таму і групы мяняеце, як пальчаткі, бо ўсё не так, усе не тыя. Як узаемадзейнічаць з групай і не згубіць сваё «я»? Дзе мяжа паміж адаптацыяй і мімікрыяй? Як быць сабой, не хавацца за маскі і пры гэтым паспяхова супрацоўнічаць з іншымі? Цікава? Тады новая каманда, курс па адаптацыі ад адукацыйнага хаба «Нацыя лідараў» для вас. Усе заняткі онлайн і абсалютна бясплатна. Спасылка ў апісанні. Рэгістрацыя на курс з 27 красавіка да 10 мая. Старт курса 11 мая. Не пропусціце свой шанец авалодаць карыснымі ведамі. А мы працягваем. Як вы маглі здагадацца, нашыя ўсходнія суседзі не маглі спакойна глядзець на ўвесь гэты сатанізм і ламанне скрэпаў. У 1563 годзе, калі маскалі занялі Полацак, то яны абвесцілі, што вызвалілі горад ад лютарскага насілля, а само насілле палягала ў тым, што тыя лютары іконам не пакланяюцца. Проста страхі страшныя. Ну і што? Усе, хто не хрысціўся па-праваслаўнаму, яны былі пасечаны шаблямі ці утопленыя ў дзвіне, а гэта акурат і былі пратэстанты, каталікі, жыды, а праваслаўных людзей гуманна пагналі на ўсход у рабства. Да ведама, Полачына на той час самая заселеная частка нашага краю, а пасля таго вызвалення і да сённяшняга дня гэта самая бязлюдная частка Беларусі. Пасля Івана Жахлівага там усё зарасло маладым лесам. Цікава, што і на Масковіі былі спробы прасоўваць рэфармацыю. Быў такі Мацвей Башкін, які стаў адным з лідараў новага руху. Ну і ясна, што яго настаўнікамі былі хто? Літвянін аптэкар Матфей і другой літвянін Андрей Хацеев. Увесь гэты рух на Маскве хуценька патапілі ў крыві, а хто паспеў, той уцёк у Літву або ў немцы. То бок, для Масквы наш край быў яшчэ небяспечным рассаднікам заходняй ідэалогіі. Цікава, што рэфарматарскія ідэі паўплывалі на праваслаўную царкву і ў Вялікім княстве Літоўскім. У гарадах пачалі дзейнічаць праваслаўныя брацтвы. Рамеснікі, купцы пачалі браць справу ў свае рукі. Рэфармацыя абудзіла іх з іх літаргічнага сну. Яны пачалі займацца адукацыяй, друкам. Яны самі хацелі чытаць царкоўныя кнігі. Берасцейскі біскуп Іпатій Пацей, ох, як я люблю яго імя, Іпатій Пацей, з абурэннем пісаў: «Не стан духовный, а люд посполитый, простый, ремесный, покинувший ремесло свое, дратву, ножницы и шило, письмом Божьим ширмуют, ницуют, выворачивают и на свои блюзнерские и фальшивые потравы оборачают». Зрэшты, наше праваслаўе, наша, не маскоўскае, і яго лёсы – гэта тэма на асобную серыю. Калі цікава, пішыце, калі ласка, ў каментарах, паставім у чаргу. Але галоўны удар па рэфармацыю ў Вялікім княстве нанеслі зусім не маскалі і не праваслаўныя біскупы. Па смерці Жыгімонта Аўгуста, які быў сімпатыкам гэтых працэсаў, а яшчэ і мужам Барбары Радзівіл, сястры Радзівіла Чорнага, надышло бескаралеўе. Пасля быў Генрых Валуа, пасля Стэфан Баторый. Ну і ўрэшце, у 1587 годзе каралём і вялікім князем стае Жыгімонт Ваза. Кароль Стэфан быў добры для жаўнераў, а гэты будзе добры для ксяндзоў. Так казалі і як у ваду глядзелі. На дзяржаўным узроўні была аб'яўленая палітыка контррэфармацыі. Пратэстантаў не рэзалі на вуліцах, але пачалася такая неаб'яўленая вайна. У справу ўвайшлі езуіты. Рэфарматары былі падзеленыя. Лютэране, кальвіністы, арыяне, а езуіты – гэта сістэма, маналіт.
У сістэме можа не быць геніяў, але яна перамагае, бо гэта сістэма. І пачалося. Прапаганда, рэйдарскія захопы і, канешне, альтэрнатыўная сістэма адукацыі, езуіцкія калегіумы. Езуіты заваёўвалі сэрцы людзей, і адсюль такі феномен: дзеці рэфарматараў зракаліся сваіх бацькоў і пераходзілі ў каталіцтва. Найбольш яскравы прыклад – гэта Мікалай Крыштаф Радзівіл-Сіротка, сын таго самага Радзівіла Чорнага. Вось яго гісторыя. Падчас вучобы ў Нямецчыне Мікалай Крыштаф захварэў і перайшоў у каталіцтва. Яго адпусціла. Цуд! Вярнуўся на радзіму і пачаў фанатычна нішчыць спадчыну свайго бацькі, зачыняць друкарні, паліць бібліі. А пасля хвароба вярнулася, ён страціў слых. Паехаў у святую зямлю – не дапамагло. Башляў на езуітаў – не дапамагло. Ну і там ужо трагедыя на трагедыі. Цуду не адбылося, але справа зробленая. Так усё і навярнулася. Большасць рэфарматарскіх фаміліяў перайшлі ў каталіцтва, нават тыя, хто перад гэтым быў праваслаўнымі. Зборы пераўтварыліся ў каталіцкія касцёлы, замест старабеларускай мовы – лаціна. Канешне, захоўваліся асобныя цэнтры, такія асяродкі, напрыклад, Слуцкая гімназія, Слуцкія Афіны. Рэнесанс рэфарматарскага духу ўжо ў палітыцы – гэта саюзы са Швецыяй у 17 стагоддзі, а далей у часы Карла XII падчас паўночнай вайны. Але тая самая паўночная вайна і перакрэсліла насамрэч адукацыйныя поспехі кальвіністаў, бо іх ужо лічылі за здраднікаў. Пры гэтым да канца 18 стагоддзя ў Слуцкай гімназіі працягвалі вучыцца і выкладаць пакаленні кальвіністаў – Бохвіцы, Воўкі, Цадроўскія, Рачынскія. Але самі асяродкі сталі ўжо надта лакальнымі. І там ужо хутчэй можна было пачуць польскую ці нямецкую мову, не беларускую. Глыбокіх каранёў менавіта ў соцыум рэфармацыя так і не запусціла. Пра што гэтая гісторыя? Мне здаецца, тут ёсць некалькі ўзроўняў. Першы, канешне, тэалагічны, але я яго кранацца не буду, гэта не мая кампетэнцыя. А ёсць узровень палітычны. Кальвінізм, лютэранства, арыянства, усе гэтыя плыні былі адказам на пытанне, а якой жа будзе нашая нацыянальная царква, каб не залежаць ані ад Рыму, ані ад Масквы. Бо ты не можаш быць на той час па-за верай, па-за царквой. Гэтае пытанне не можа застацца без адказу. Ну і вось, адказам нашых элітаў у залаты век Вялікага княства была рэфармацыя. Кожны раз, калі суверэнітэт ВКЛ зноў і зноў спрабавалі актуалізаваць, пратэстанцкая тэма вярталася ажно да часоў БНР, пакуль рэлігія не сышла з поля як палітычны фактар. Але застаецца яшчэ адзін узровень – цывілізацыйны. 16 стагоддзе – гэта час еўрапеізацыі. І калі ты за ўсё новае, ты за рэлігійную рэфармацыю, бо яно ідзе ў пары, ў звязцы. Зямельная рэформа, тая самая устава Навалокі, расіяне да яе дадумаліся толькі праз 350 гадоў. Грашовыя рэформы таксама, вайсковыя. І ўсё гэта плён насамрэч рэфармацыі як шырокай з'явы. Вось, напрыклад, менскі ваявода Ян Абрамовіч піша працу «Погляды Ліцвіна на танную куплю і даражэйшы продаж збожжа». То бок людзі пачалі думаць у новым накірунку, у бок выгады, у бок грошай. Гэта значыць рацыянальна думаць, не фаталістычна. Як зарабіць, як збудаваць, якая схема працуе, якая не працуе. Гэты спосаб мыслення акурат і справакаваў пратэстанцкі цуд у Заходняй Еўропе, а далей і за акіянам у ЗША. Уявіце на хвілінку, калі б у нас рэфармацыя ахапіла ўсё грамадства, пайшла глыбей, стабілізавалася яшчэ тады, дык, можа быць, наша гісторыя бы пайшла ў іншым накірунку. Як вы думаеце? Пішыце ў каментарах, канешне, калі вам гэта бяспечна. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. І будзьма разам з Украінай.